Серада, 24 ліпеня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. Для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Услед за іншымі краінамі адгарадзіцца на мяжы ад Беларусі пастанавіла Латвія. Яна там усталёўвае супрацьтанкавыя загароды, так званыя зубы цмока і рагачы. Відэа са збудаваннямі ў сваіх сацыяльных сетках апублікаваў дэпутат Еўрапейскага парламенту ад Латвіі і былы мэр Рыгі Ніл Ушакоў. Латвія, Эстонія і Літва адобрылі будаўніцтва лініі абароны на мяжы з Расіяй і Беларуссю сёлета ў студзені. У чэрвені да ініцыятывы далучылася Польша. Паводле аўтараў праекту лінія неабходная для абароны еўразвязу ад ваенных пагрозаў ды іншых небяспечных дзеянняў з боку Масквы і Менску. У Кіеўскім нацыянальным універсітэце імя Тараса Шаўчэнкі адновяць вывучэнне беларускай мовы. Пра гэта на брыфінгу паведаміў рэктар навучальнай установы Уладзімір Бугроў. Выкладанне беларускай мовы арганізуюць на кафедры славянскай філалогіі. Нашая мова і літаратура былі выключаныя з праграмы навучання Кіеўскага нацыянальнага універсітэту ўвосень год таму. Рэктар Бугроў тады назваў такую пастанову, цытата, «эмацыйным крокам». Праз падтрыманне Лукашэнкам вайны ва ўкраіне афіцыйны Кіеў прыняў шэраг рашэнняў для скарачэння прысутнасці беларускай культуры ў адукацыі ды іншых сферах. Сярод іншага, Міністэрства адукацыі выключыла са школьнай праграмы творы Васіля Быкава і Янкі Купалы. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі прыняло інструкцыю ў справе кампенсацыі выдаткаў на ўтрыманне асобаў у папраўчых установах адкрытага тыпу, гэтак званай хіміі. Дакумент ужо апублікавалі на інтэрнэт-партале prava.by. Згодна з інструкцыяй, разлікі плацяжоў за камунальныя паслугі робіць папраўчая установа. У іх уключаныя выдаткі на ваду, каналізацыю, камунальныя адходы, ацяпленне і электрычнасць. Разлік за харчаванне за месяц дзеліцца на колькасць вязняў і колькасць дзён, у якія зняволены яго атрымліваў. Усе рахункі будуць выстаўляцца зняволеным да 20-го дня кожнага месяца і ў дзень вызвалення. Іх патрэбна аплаціць да 25-го дня наступнага месяца ў безнаяўнай форме. Калі не заплаціць, спаганяць будуць у прымусовым парадку. Новыя правілы набудуць моц з 1 студзеня 2025 года. Інстаграм Алены Леўчанкі зробіцца экстрэмісцкім. Пра гэта сусветна вядомая баскетбалістка напісала ў сацыяльных сетках. Гэтак пастанавіў суд савецкага раёну беларускай сталіцы. Алена Леўчанка заклікала ўсіх, хто застаецца ў нашай краіне, адпісацца ад ейнай старонкі. Да свайго допісу спартоўка дадала спасылку на артыкул Канстытуцыі, які кожнаму гарантуе свабоду меркаванняў, перакананняў і іх свабоднае выказванне. Леўчанка завяршыла прафесійную кар'еру ў лістападзе 2022 года. Апошнім ейным клубам стаўся грэцкі Панатэнайкас. Алена ў сваім паслужным спісе мае тытул чэмпіёнкі Еўропы 2007 у складзе нацыянальнай зборнай Беларусі. Таксама яна гуляла ў жаночай НБА і была найлепшай цэнтравой свету ў 2010-м. Пасля выбораў 2020 года выходзіла на мірныя пратэсты, брала ўдзел у маршах вольных спартоўцаў. Алену Леўчанку затрымлівалі, яна адседзела 15 сотняў на Акрэсціна. Пасля з'ехала з Беларусі. Прынамсі, адзін чалавек загінуў, 8 атрымалі раненні ў выніку абстрэлу расійскай арміяй Харкаўскай вобласці. Сам Харкаў ноччу і раніцаю расейцы двойчы абстрэльвалі ракетамі. Першы удар прыйшоўся па прамысловай зоне аднаго з раёнаў гораду. Другі нанеслі па прыватным сектары. У адным з дамоў пачаўся пажар. Паводле мэра Ігара Тэрэхава, папярэдніх горад абстрэльвалі ракетамі С-300. Яшчэ адзін абстрэл Харкаў зазнаў сёння блізка 12-й гадзіны. У горадзе прагучалі 2 выбухі, пачаўся моцны пажар. Па папярэдняй інфармацыі, балістычнымі ракетамі быў атакаваны аб'ект інфраструктуры. Пра пацярпелых пакуль не паведамляецца. Таксама акупацыйнае расійскае войска мінулую ночу атакавала дронамі тыпу «Шахет» Ізмаіл Адэскай вобласці. Паведамляецца, што ў выніку абстрэлу загінулых няма, пацярпелі 3 асобы. Іх шпіталізавалі. Пашкоджаная партовая інфраструктура. Ёсць траплянне ў 5павярховы дом, у якім разбураная фасадная частка. Карэйская Народна-дэмакратычная рэспубліка чарговы раз запусціла паветраныя шары са смеццем у бок паўднёвай Карэі. Адзін з апаратаў прызямліўся ля офісу прэзідэнта гэтай краіны. Пра здарэнне паведаміла агенцтва Йонхаб са спасылкаю на службу бяспекі паўднёва-карэйскага лідара. Падчас правярання небяспечныя рэчывы сярод аб'ектаў, якія ўпалі, не выяўленыя. Агенцтва падкрэсліла, што становішча паветранага шара адсочвалася да месца падзення. Яго не збівалі, бо не ведалі змесціва шара. За апошнія месяцы КНДР запусціла на тэрыторыю паўднёвай Карэі некалькі сотняў паветраных шароў са смеццем. Такім чынам, Пхеньян
Майдан паказвае сваю незадаволенасць супольнымі вучэннямі суседзяў з вайскоўцамі ЗША, ды акцыямі паўднёва-карэйскіх актывістаў, якія паветранымі шарамі дасылаюць у КНДР агітацыйныя улёткі ды забароненыя ў Паўночнай Карэі прадметы поп-культуры і тэхналогіяў. Нагадаю, што гэтымі днямі ў КНДР з афіцыйным візітам лукашэнкаўскі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў. Камала Гэрыс, якая толькі распачала сваю выбарчую кампанію, ужо апераджае канкурэнта на пасаду прэзідэнта ЗША ад рэспубліканцаў Дональда Трампа. Пра гэта сведчыць першае пытанне агенцтва Reuters. Заміралі грамадскую думку ў панядзелак і аўторак. Першы раз пасля афіцыйнага зняцця з выбарчай гонкі дзейнага прэзідэнта Джо Байдена, які заклікаў падтрымаць Камалу Гэрыс як кандыдатку ад дэмакратаў. Цяпер рэйтынг пакуль яшчэ віцэ-прэзідэнткі ЗША складае 44%, супраць 42% у Трампа. Папярэднія пытанні ў патэнцыйным супрацьстаянні Трампа і Гэрыс аддавалі перамогу мільярдэру-рэспубліканцу. Брытанскае войска мусіць быць гатовае да маштабнай вайны ўжо праз 3 гады. Пра гэта заявіў начальнік генштабу генерал Роланд Уокер. За гэты час неабходна падвоіць баяздольнасць, а да 2030-го патроіць. Асноўную пагрозу вайсковец лічыць Расею, якая можа помсціць аб'яднанаму каралеўству за падтрыманне Украіны. Усё роўна, як скончыцца вайна Расеі супраць Украіны. Я думаю, што Расея, магчыма, выйдзе з гэтай вайны слабейшую. Аб'ектыўна ці абсалютна, але ўсё роўна будзе вельмі небяспечная. Яна будзе імкнуцца да нейкай формы помсты за тое, што мы зрабілі, дапамагаючы Украіне. Паводле Уокера, так званы альянс дыктатур з Расіі, Кітая, Паўночнай Карэі і Ірану можа па дамове адначасова распачаць узброеныя канфлікты ў розных кропках свету. Раней пра магчымую вайну з Расіяй гаварыў міністр абароны Нямецчыны Борыс Пісторіус. Паводле яго, Нямецчына і Еўропа ўжо да 2029 года мусяць падрыхтаваць асабовы склад, прамысловасць і фінансы, каб супрацьстаяць патэнцыйнай агрэсіі з боку Расіі. Киевская «Динамо» з лікам 6-2 разгромила сербский «Партизан» у стартовым матче другого раунду квалификации футбольной лиги чемпионов. Гульня адбылася у Польши на стадионе «Арена Люблин». Сустрэчу ў адказ запланавалі на 31 ліпеня у Белграде. Тым часам яшчэ адно «Дынамо», але ўжо менскае, у гэтым жа турніры сёння ўвечары правядзе першы матч другога раунду адбору. Двубой адбудзецца ў Балгарыі, у суперніках значыцца мясцовы Лудагорец. Паводле букмекераў, безумоўным фаварытам у гэтай дуэлі лічацца гаспадары поля. Так званыя хатнія матчы беларускія футбольныя клубы праводзяць па-за межамі краіны і без гледачоў. Не стане выключэннем і гульня ў адказ супраць Лудагорца, якая мае адбыцца 31 ліпеня ў Вугоршыне. Міжнародны алімпійскі камітэт на сваім паседжанні аднадушна прагаласаваў за стварэнне алімпійскіх кіберспартовых гульняў. Першая кібералімпіада пройдзе ў Саудаўскай Аравіі ўжо ў наступным годзе. Пра гэта заявіў прэзідэнт МАК Томас Бах. Ён выказаў упэўненасць, што кіберспартовая супольнасць сустрэне такія незвычайныя алімпійскія гульні з вялікім энтузіязмам. Таксама Бах падкрэсліў, што гэтая падзея пацвярджае прывабнасць алімпійскага брэнду сярод моладзі. Працягнем спартовую тэму яшчэ больш незвычайную дысцыплінаю. У Беларусі правялі першы жартаўлівы турнір па хобі-хорсінг-боле. Стартавыя спаборніцтвы адбыліся ў Віцебску. Урывак гульні ў сваім інстаграме апублікаваў гумарыст Эдуард Буевіч. Аўтар роліку падкрэсліў, што гульня была жартоўнай, а перамогу атрымаў аматарскі футбольны клуб «Хмель». Хобі-хорсінг – гэта моладзевая грамадская плынь, што ўяўляе сабой язду на цацачных канях на палцы. У гэтым выпадку дадалі яшчэ і футбольны мяч. Атрымалася відовішна і пацешна. Карыстальнікі ў інстаграме з гумарам адрэагавалі на відэа. Усім было смешна, акрамя сумна вядомага азаронка. Прапагандыст у звычайным яму стылі ў сваім тэлеграм-канале ахаяў і назваў ганьбаю такія спаборніцтвы. І гэта ўсе навіны на гэтую хвіліну. Пра развіццё падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.